Нездарма волонтераў называюць сэрцам Чырвонага крыжа. У рэгіёнах гэта арганізацыя прадстаўлена адным старшынёй, таму волонтеры – рухаючая сіла. Лідары, памочнікі старшыні і члены абласнога волонтерскага савета сабраліся ў летняй школе для цікавай і эффектыўнай працы. Цель этой школы, в общем-то, она должна быть ежегодная. У нас не всегда, может быть, каждый год получается, но тем не менее мы очень стараемся собрать наш актив волонтерский для того, чтобы, во-первых, чтобы поделиться своим опытом, своими какими-то наработками, чтобы немножечко поучиться. У планах сапраўды насычаная праграма, трэнінг па паляпшэнні іміджу Чырвонага крыжа, майстар-класы па першай дапамозе, а таксама ўмацаванне ведаў па гісторыі і асноўным напрамкам дзейнасці арганізацыі. Абмяркуюцца такія надзённыя тэмы, як прафілактыка і барацьба з гандлем людзьмі. На апошні дзень запланаваны стратэгічны трэнінг па правядзенні фандрэйзінгавых мерапрыемстваў, працэс прыцягнення грашовых сродкаў для ажыццяўлення праектаў. Кожны з удзельнікаў тут ужо вопытны волонтер і працуе над пэўнай тэмай. Я работаю с темой ВИЧ-инфекции, и я считаю, что это важная тема для информирования населения, потому что на данный момент очень много людей заблуждаются в том, как передается ВИЧ-инфекция, как не передается, какие есть мифы о ВИЧ-инфекции. Чырвонай ніткай удзельнікі летняй школы волонтёры замацавалі сваё сяброўства на гульні знаёмстве. 24 жніўня адбудзецца падвядзенне вынікаў. Анастасія Цукунт, Грана Капян, для радыёкампанія «Брэст».